Вучым беларускія песні разам з намі. З вами Роман Орлоў ізноў, і сёння дакранемся да святога грааля беларускай музыкі, да творчасці гурта «Песняры». Возьмем спецыяльна такую народную песню, апрацаваную Владзімірам Георгіевічам Мулявіным. Гэта песня «Рушнікі», якая, спадзяюся, дзесьці ў крыві кожнага з нас. У суботу Янка ехаў ля ракі. Пад вярбой Алёна мыла рушнікі. Падкажы, Алёна, броды земляку, дзе тут пераехаць на кані раку? І вы таксама так зможаце ўжо літаральна хвілін праз 10. Глядзіце, разбярем больш уважліва, з чаго складаецца гэтая песня. Тут фактычна няма прыпева. Владзімір Георгіевіч выкарыстоўвае гэту вот спевку, як бы інтро і паміж куплетамі, і яна выконвае ролю прыпева. Спачатку зробім гэта. Тут вельмі важна, што памер у нас 3/4 альбо 6/8. Гэта вальс. Такіх песен у нас в адукацыйнай серыі яшчэ не было. Тут важна унутры галавы лічыць да 3. Раз, два, три, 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 раз, два, три. Гэта першы момант. Пам-па-ба-ба-ба-бам, ба-ба-ба-ба-бам, ба-ба-ба-ба-бам. Пам-па-ба-ба-ба-бам, ба-ба-ба-ба-бам, ба-ба-ба-ба-бам. Поглядзім на гэтыя 4 акорда. Першы акорд это АМ у класічнай такой аплікатуры. Хтосьці назове его дворовым, но вы ведаеце этот акорд, просто вот поглядзіце на яго яшчэ раз. Другі акорд это ре мажор. Таксама у такім як бы класічным выкананні ре мажор, у класічным таксама выкананні. І цяпер крыху больш падрабязна разбярем акорд фа мажор для ленівых. Это, скажем, таксама нейкая такая моя пасля працы з многімі вучнямі, многія з якіх дзеці альбо дзяўчынкі з такімі даўгімі нагцямі, калі не заўсёды атрымліваецца адразу взяць барэ якасна, да, каб все прагучала, таму што тут трэба пэўна мець такі досвед і моцныя пальцы. Можна взяць такі вот фа мажор з адкрытай першай струной. Паглядзіце уважліва на эту аплікатуру, і гэта вельмі цікавы акорд, які дазволіць вам сыграць багата песень, не выкарыстоўваючы навогул барэ. Гэта будзе так званая мажорная семёрка, і ў межах гэтай песні, паколькі Владзімір Георгіевіч Мулявін, аранжыроўшчык, ясна, што шмат выкарыстоўваў джаза, гэта прагучыць вельмі арганічна. Вельмі арганічна. Таму гэта акорд фа з адкрытай першай струной, мажорная семёрка так званая, і класічны акорд мі мажор. І потым у нас ідзе мі мажор. Мі мажор у класічнай таксама аплікатуры. Яшчэ раз праходзім. Мам да-да-да-да-дам, да-да-да-да-дам, да-да-да-да-дам. Ду-ду-ду-ду-дум, ду-ду-ду-ду-дум, ду-ду-ду-ду-дум. Ду-ду-ду-дум, ду-ду-ду-ду-дум, ду-ду-ду-ду-дум. Я думаю, гэта вельмі файная песня для того, каб яе праспяваць дзесьці каля возера альбо каля каляднага такого каміна. Таму раю даглядзець гэта відэо да канца. Калі б вам хацелася б, каб я папрацаваў з вами персанальна і даў нейкую зваротную сувязь, што у вас атрымліваецца, напрыклад, з песняй «Рушнікі», стварайце відосы, каб я паглядзеў, на якім узроўні вы зараз. Скідваеце мне у персанальнае паведамленне майго фейсбука. Там унізе пад гэтым відэа будзе спасылка на мой персанальны фейсбук. І цягам некалькіх дзён я дам вам разбор, зваротную сувязь. Бо наша задача, каб у вас атрымлівалася. Ці ж не так? І я вам у гэтым абавязкова дапамагу.
Пераходзім да куплета. У суботу Янка ехаў ля ракі. Тут у нас, як я ўжо сказаў, на 3 чвэрці мы лічым 1, 2, 3, 1, 2, 3, альбо на 6 восьмых. І 2 такты ля мінора. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Один такт мі мажора, 1, 2, 3, потім мі мажор, 2, 3, 1, 2, 3. На третью долю 4-го такта выходим на аккорд соль. 1, 2, 3. На апошнюю 3-ю чвэрць выходим на аккорд соль мажор. Сфотаграфуйте, калі ласка, просто з пальцаў, але паступова таксама будзем аналізаваць, з чаго ствараюцца базавыя акорды. У прынцыпе, яны заўсёды ствараюцца з так званага трохгучча. У нас, калі мы кажам соль, у нас павінна быць соль мажорнай гаммы, 1, 3 і 5 ступень. Тут яна у нас выглядае вось так. Да гэтага, сачыце уважліва за нашай адукацыйнай праграмай, да гэтага, да выканання гаммаў і такого базового сольфеджио мы дойдзем у бліжэйшых выпусках. Яшчэ раз, першая частка. У суботу Янка ехаў ля ракі, 1, 2, 3. Працягваем. До мажор. Под вярбой Алёна мыла рушнікі. 2 такты до мажор. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Один такт фа. Тут я беру з баре, але можна зноў жа взяць для ленівых, як я яго паказваў, але тут якраз будзе лепей взяць з баре. Мыла рушнікі і мі мажор. Падкажы, Алёна, броды земляку. Зноў жа. Ля мінор, ре мажор, як ва ўступе. Фа мажор для ленівых, мі мажор, гэта 3-я частка куплета. Дзе тут пераехаць на коні раку. І тут важны момант. 4-я частка куплета, у нас 4-й такт выкидывается. То бок мы играем «Дзе тут пераехаць на коні». І у нас пачынаецца зноў як бы спачатку. На-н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 а. То бок у нас куплет гэта 4 плюс 4 плюс 4 плюс 3. І яшчэ раз гэта все звяжем. Уступ, куплет і зноў выйдзем на уступ, толькі ён будзе інтэрмедыяй. У суботу Янка ехаў ля ракі. Под вярбой Алёна мыла рушнікі. Падкажы, Алёна, броды земляку. Дзе тут пераехаць на коні раку. Калі вы уважліва глядзелі наши папярэднія выпуски, ўжо выйшлі выпуски, прысвечаныя песні «Простыя словы», ёсць выпуск, прысвечаны песні «Паветра» Джэй Морс. Вы заўважылі, што калі размова ідзе пра рытмічны малюнак, то бок бой па-народнаму, я заўсёды прасоўваю ідэю вось таго, што рука ходзіць як стрелачка ў гадзінніка, а вось тут вось у яго пэўны як бы шарнір такі. Вось. І практыкаванне, якія я вам раю рабіць, самастойна, безадносна якой бы то ні было песні, гэта проста ставіць акорд і іграць вось так вось знізу зверху, сачыць за тым, каб якасна, раўнамерна ішоў гук пры любым удары. А ўжо потым ствараць бой методом выкидывания, скажем, некоторых акцентов, да? Як я уже сказал, гэтая песня ідзе ў пульсацыі 3 чвэрці альбо 6 восьмых, то бок гэта вальс. Яго можна стварыць, просто выкінуўшы пару удараў з такога вот перманентнага як бы чёсу. Вось гэта практыкаванне.
Кличем раз, два, три, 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 раз, два, три. Потім викидываем пару ударов. Пам, па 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 пам, па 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 пам, па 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 пам. У суботу Янка ехаў ля ракі. І гэтак далей. Спецыяльна для вас, гледачы, калі я рыхтаваўся да запісу гэтага выпуска, я дадаў вось тут вось гэты элемент, такі шоумэнскі, калі мы выкарыстаем крыху гітару, як быццам бы перкусія. Як я ўжо сказаў, тут у нас 3/4 альбо 6/8. Дзе тут пераехаць на кані раку? Брынь. Вот этот вот апошний такт, и он выглядит так. Вот это вальс, раз, два, три, раз, два, три. У нас один раз ми мажор, брынь, а два разы мы тремя пальчиками, протягиваем термометр, не вельми моцно бьем вот тут вот под струнами. Отрымливается такой вот элемент. Можно поотпрацовывать дома особно. Поверьте, гэты прыём будзе фішкай вечара пры вашым выкананні гэтай песні «Рушнікі». Скажем, за калядным сталом, дзесьці каля каміна, на карпаратыве, каля возера наступным летам і гэтак далей. Так што бярыце на ўзбраенне. Ведаеце, чаму я выбраў гэтую песню, калі рыхтаваўся да здымак? Задоўга да 2014 года, яшчэ да крымскіх падзеяў, я вельмі доўга жыў у Маскве, прабіваўся там, было беларускае акружэнне, былі прадстаўнікі іншых народаў, і ясна, што асабліва ў такое халоднае надвор'е, трэба пагрэцца душой адзін аб аднаго, ну і ў нейкі момант все пачынаюць на сябе глядзець і казаць: ну а ты можаш вот што-небудзь такое сыграць, каб мы зразумелі, што ты вот, ну, з Беларусі. І я неяк інтуітыўна, разумееце, у такой сітуацыі ўжо крама і НРМ не працуе. Тут трэба больш такі глыбокі архетып. І вот спалучэнне песняроў з народнай музыкай, вось яно як бы для мяне стала такім нейкім, ну, трывалым маніфестам самому сабе і іншым народам, што я вот з Беларусі і за гэтым сяброўскім шматнацыянальным сталом гэтая песня шмат-шмат разоў была выканана, таму для мяне это вельмі такая цёплая, лірычная, аўтабіяграфічная гісторыя. А зараз бонусам я выканаю песню песняроў Александрына. Калі вам спадабаецца, пішыце ў каментах, і ў бліжэйшыя выпускі будзем яе разам з вами вучыць і разбіраць. Мне не забыцца песні той даўняе вясны. На муромской дорожцы стояли тры сосны. Теперь могу признаться, тады пачаў кахаць цябе з ніякай кветкай. Не мог я параўнаць. Александрына, цяпер прыйшла зіма. Александрына, шукаю я, няма.